Выстава раскрывае творчасць галоўных мастакоў тэатра лялек розных перыядаў. Гэта Леонид Быкаў, Аліна Фаміна, Валерый Рачкоўскі, Тацяна Нерсісян. Прадстаўлены эскізы дэкарацый і лялек да тэатральных пастановак. Лялькі розных сістэм, марыянеткі, батлеечныя і проста статычныя. Можна заўважыць і разнастайнасць матэрыялаў: дрэва, пап'е-маше, солома, тканіна. Передавали художники в свое время самостоятельно. Валерий Рачковский, Алина Фомина, Леонид Быков, да, родственники, друзья, знакомые. Передавали куклы в музей, эскизы к театральным постановкам также передавали в музей еще при жизни художников. И также сами художники передавали свои работы в музей для хранения, так как они уже не принимают участие в театральных постановках. Экспазіцыя знаёміць з такімі пастаноўкамі, як «Цар Ірад», «Гісторыя аднаго горада», «Дзед і Жораў». Сярод экспанатаў выставы можна заўважыць і эскізы да пастаноўкі «Доктар Айбаліт», які разам з калегамі ствараў Валерый Рачкоўскі. Спектакль да гэтага часу ўваходзіць у рэпертуар Беларускага дзяржаўнага тэатра лялек. Здесь мы видим и доктора, и собачку, да, и различных персонажей спектакля, которые оживают в руках кукловода до сих пор, да, и делаются, конечно, из различных материалов. Сначала делается эскиз, затем делается макет, а затем уже делается кукла полноценная для театральной постановки. Паглыбіцца ў чароўны свет творчасці Беларускага дзяржаўнага тэатра лялек можна да 7 верасня ў гасцёўні Уладзіслава Голубка.